Вітаю вас у ефірі Рація. Наш гость аналітик, артикули якого читаюць, я мяркую, самыя ўплывовыя палітыкі Польшы. Гэта інфлюенсер, знаўца ўсходняй Еўропы Руслан Шошын з топавага элітарнага польскага выдання Жэчпасполіта. Вітаю вас, Руслан. Вітаю вас. Ну і падкрэслю, што Руслан Шошын з Беларусі. Гэта праўда. Некалькі тыдняў таму, значыцца, вось гэта гібридная правакацыя на мяжы з Польшай, датычны відавочна Крэмль, там, ці ў тым ліку Крэмль. Другая правакацыя на беларуска-украінскай мяжы, вайсковая эскалацыя, мы гадалі, будзе вайна, не будзе вайна. І вось у гэтую праблему ўцягнулі Сі Цзіньпіна, ўплывовага чалавека. Пуцін залежыць у пэўнай ступені ад Сі Цзіньпіна. Ну і што ў выніку мігрантаў няма нібыта. Вайсковай эскалацыі на беларуска-украінскай мяжы няма. Пракрэмлёўскія генералы Лукашэнкі, якія абражалі яго яшчэ некалькі тыдняў таму, расказвалі там пра законы, там вымяралі ступень даверу насельніцтва да прэзідэнта, ставілі это пытанне пад сумнеў. Расказвалі пра нейкіх новых палітыкаў, пракрэмлёўскіх, якія яны, значыцца, будуць там рыхтаваць, зніклі з медыйнага поля. А Лукашенко, такое ўражанне, там мяняе парасончык з крэмлёўскага на кітайскі. Ну што вы пра ўсё пра это думаеце? Асобная справа гэта Польша, асобная справа гэта дачыненне Беларусі з Украінай. Там ўсё адназначна бачна. Калі яны адвялі войскі з украінскай мяжы, гэта значыць, што яны дамовіліся з украінскім бокам, што, маўляў, не будзе пагрозы з беларускай тэрыторыі, і таксама украінцы магчыма, адвялі свае войскі. Канешне, з пункту гледжання вайсковага, гэта супер сітуацыя для украінцаў, калі ў іх сапраўды ёсць гаранты такія, што Лукашенка нікога не прапусціць там расійскія сілы чарговы раз, і калі ён адводзіць свае войскі, яны гэтыя войскі могуць выкарыстаць на іншых кірунках. Гэта ў сэнсе вайсковым вельмі добрая навіна. Чаму Лукашенко на гэта ідзе? Таму што я думаю, што тут справа ўсё ідзе да таго, што ўсё ж такі вайна Украіны, расійская агрэсія, яна скончыцца хутчэй за ўсё нейкімі перамовамі. Ці гэта будзе восені, ці гэта будзе на саміце пакою міра вось гэтым украінскім, ці ў іншым фармаце, але хутчэй за ўсё гэта будзе такі сцэнар. Для Масква не возьме больш, Украіна, на жаль, ужо і так шмат згубіла і шмат аддала жыццяў за гэту вайну. Таму тут відавочна, што выхадаў такіх, каб радыкальна неяк змяніць эту сітуацыю ў адзін ці іншы бок, не бачна. І Лукашенко ў гэтай сітуацыі разумее наступную сітуацыю, што вось затрымаецца вайна, санкцыі ніхто не здыміць. Ён ізгой у Еўропе, яго ізаляцыя ідзе паўсюль. Нават адзін памежны пераход застаўся, толькі адчынены пасажырскі. У яго выхаду няма. Ён застаецца тады цалкам можа абапірацца на расійскую падтрымку. Перспектыва, канешне, таксама не цікавая, бо Пуціну хутчэй за ўсё будзе патрэбна нейкая іншая перамога, альбо неяк трэба будзе супакоіць настроі расійскага накручанага грамадства на імперыяльнае адраджэнне. І тут, канешне, Беларусь супер пасуе, каб давесці да канца вось гэтую саюзную дзяржаву, так? І Лукашенко, ён ж не дурань, ён разумее, што гэта ягоным коштам можа ўсё скончыцца, ён ператворыцца цалкам губернатара, і таму ён шукае нейкія выхады. Магчыма, і хутчэй за ўсё так было, кітайскі вось вектар, пра які вы казалі, ён таксама мае ўплыў, і хутчэй за ўсё кітайцам не трэба перакрыцця таварных чыгуначных пераходаў, таварнага чыгуначнага пераходу ў Польшы, проста з-за таго, што Кітай дбае аб бесперапыннасці дастаўкі сваіх тавараў. Нават калі гэта 3 ці 5%, то для Кітаю гэта вельмі важна, бо ў іх стратэгія дачынення з Захадам абапіраецца не на танках ці на самалётах, а на эканамічнай экспансіі. І так было вельмі шмат гадоў, гэта не ад учора такая кітайская стратэгія рэалізуецца. Таму для іх это беларуска-польская мяжа, гэта элемент іхнай эканамічнай экспансіі. І калі гэтыя інтарэсы парушаюцца, то для іх, канешне, лепш, каб намякнуць дыпламатычна Лукашэнку, што ў ягоным і ў іхным інтарэсе будзе
зменшыць вось гэтую эскалацыю. Паглядзім, канешне, ці цалкам спыняцца вось гэтыя атакі мігрантаў, бо пакуль усё ж такі камунікаты стражы гранічнай паказваюць аб тым, што мігранты ідуць. Яны, канешне, меншыя гэтыя патокі, но яны ўсё ж такі ідуць. Калі яно цалкам спыніцца, гэта сігнал будзе адназначны, што Лукашенка вырашыў дээскалаваць. Магчыма, гэта яшчэ не на гэтым этапе, але я не выключаю, што такі сцэнар можа быць. Но мігранты ідуць, я мяркую, што ў Беларусі ёсць сілы і вельмі ўплывовыя, якія зацікаўленыя, каб далей эскалацыя працягвалася. У тым ліку, канешне, на мяжы з Украінай. Ну, кажуць, што шахеды паляцелі ў Беларусь. Афіцыйна я нідзе не чытаў. У лукашэнкаўскіх медыа пра гэта не паведамляецца. Ну, зразумела ж, хто гэта запускае. Не з Ірану гэтыя шахеды запускаюцца. Ну, а як вы думаеце, ці можа такі вось разыграцца сцэнар, што вось гэтыя пракрэмлёўскія сілы ў Беларусі, што Пуцін, што не дапусцяць вот гэтых манеўраў Лукашэнкі, ну і ў нас можа вайна ўнутры рэжыма зараз разыграцца? Ну, пытанне, якое рашэнне палітычнае прымаецца ў Крамлі, калі ў Крамлі будзе пастаўлена задача эскалацыі і гэтай вайны, но пытанне таксама, ці маюць яны нейкія іншыя магчымасці, каб паўтор 22-го года быў ім нешта прынёс, бо тады пабачылі мы, што гэта асабліва нічога не дало, акрамя вось гэтых забойстваў мірнага насельніцтва і цывільных людзей. Там асабліва нічого не адбылося. У канцы канцоў яны выйшлі адтуль, бо не маглі больш трымаць гэтыя пазіцыі. Гэта не таму, што яны дамовіліся ў Стамбуле і адышлі. Просто там настолькі гэта ўсё было з мілітарнага пункту гледжання складана, што далейшае іх там знаходжанне было проста шмат бы расійскіх жаўнераў згінула б. І таму там вельмі неспрыяльная інфраструктура, вельмі неспрыяльная геаграфія для такіх дзеянняў. Таму я не думаю, ці Пуцін прыдумаў нешта новае, і ці ён захоча з беларускага боку ізноў заходзіць ва Ўкраіну. Вось калі казаць пра Кітай, то тут жа таксама трэба разумець, што зацікаўленыя ў тым, каб мяжа існавала і каб гандаль быў, усе бакі. Зацікаўленыя і тая ж Расія, бо праз гэту мяжу ідзе абыход санкцыяў, ідуць там фуры тыя ж, ідуць тавары, якія нібыта ідуць у Сярэднюю Азію ці ў трэція краіны, а насамрэч гэта як бы рээкспарт тавараў і тавары, якія ідуць таксама санкцыйныя. Мы пра гэта ведаем, таму яны зацікаўленыя, каб гэта мяжа хоць неяк існавала, бо вайна вайной, а эканоміка эканомікай. Таксама мы ж добра ведаем, што і Расія абмінае санкцыі ў некаторых энергетычных таксама сектарах. Гэта для іх вельмі важна. Таму я тут думаю, што нейкі такі паварот, хаця нельга нічога выключаць, бо настолькі расійскае грамадства накручанае і настолькі там вот эта военная прапаганда ўвайшла ў галаву, што складана ўявіць, што Пуцін мог бы сказаць: ну добра, не атрымалася, разыходзімся. Но тут ужо бачна, што ён сам стаў закладнікам сваёй палітыкі, сваёй прапаганды, і я не ўяўляю сабе, як ён бы мог патлумачыць расійскаму грамадству, навошта гэта ўсё было. Таму тут, магчыма, канешне, такі сцэнарый разглядаю, пра што я ўжо казаў, што Пуцін будзе націскаць на паглыбленне інтэграцыі і давядзення гэтай вось дамовы аб інтэграцыі да нейкіх палітычных рашэнняў, каб паўстаў нейкі там супольны парламент, напрыклад, каб паўстала хаця б тая ж супольная валюта. У сённяшняй вось варунках санкцый, у варунках вось гэтай як бы моцнай ізаляцыі беларускай эканомікі, то, канешне, можна, я б не выключаў таго, што такое можа быць, што Пуцін будзе націскаць на супольную валюту, каб прывязаць да расійскага Нацбанку Беларусь. Гэта як бы вось можа такое быць. Таксама і пра нейкія іншыя палітычныя аспекты, пра якія вось Пуцін казаў недаўна, што мы да гэтага прыйдзем, гэта не хуткі працэс, але ж з нейкіх прычынаў яны вяртаюцца ўвесь час да гэтай тэмы, бо гэта дае Пуціну такое чарговае паліва да прапаганды, каб паказаць, што яго геаграфія пашыраецца, ён вялікі вось такі будаўнічы, адбудоўвае імперыю, хаця б вось не атрымалася на Ўкраіне, ну дык хоць паглынем Беларусь. Ну, Пуцін будзе націскаць, Лукашенко ўжо супраць гэтага ціску відавочна выступае. Чаму ж тады ён не выпускае палітвязняў, як вы лічыце?
Ну, думаю, што яны гуляюць у гульню з захадам у сэнсе якім. Мы ж не ведаем шмат аспектаў вось перамоваў, а перамовы ж ідуць. Гэта ж ну, трэба быць рэалістам і цвяроза ацэньваць сітуацыю. Я думаю, што перамовы дыпламатычныя ідуць і з той жа Польшай і Беларусю і з тымі ж прыбалтыйскімі краінамі ёсць пэўныя кантакты дыпламатычныя, бо па-першае, польскія дыпламаты ўсё ж знаходзяцца ў Менску. І тут таксама не дапускаю, што могуць быць такія перамовы з заходнімі краінамі. Лукашенко па сваёй такой натуры, ён, канешне, як дыктатар, як тыран, якія ўсе рашэнні павінны быць прымацца згодна з яго думкай. Тут ён проста выпусціць палітвязняў, паказаць вось такі, ну, як бы жэст добрай волі, гэта для яго такая слабая пазіцыя, ён на гэта не пойдзе, гэта не яго псіхатып. І хутчэй за ўсё яны дамагаюцца адмены нейкіх санкцыяў. Магчыма, транспартнае вяртанне, не ведаю, там чыгункі беларускай ў Еўропу, ці магчыма нейкіх адмен нейкіх санкцыяў на Белавію. Магчыма, вось нешта такое яны патрабуюць, і яны, канешне, такія варункі выстаўляюць, што вось і тады б на фоне вось гэтых адлігі такой вот з боку захаду, то гэта было б лагічна выпусціць там частку прынамсі палітвязняў, задэманстраваць, што ён адкручвае нейкія гайкі. А так, сам з сябе я не веру ў тое, што ён зробіць нейкія жэсты і што ён пойдзе на такое, каб у аднабаковым такім парадку саступіць. Ён ніколі не саступае і саступае толькі тады, калі хтосьці піша памілаванне, прашэнне памілавання, альбо ён проста атрымае нешта ўзамен. Ну тут мы проста не ведаем прадмету гэтых перамоваў. А па Польшы гэта проста, гэта мяжа. Вось была заяўлена афіцыйна ў Польшы яшчэ не так даўно, перад тым, як забілі жаўнера на мяжы. Польшча ўжо разважала магчымасць адкрыцця чарговага пераходу, памежнага У пераходу. баброўніках. Гэта ж не спраста ўсё было, і гэта ж не проста таксама з польскага боку жэст добрай волі. Магчыма, былі нейкія перамовы, і магчыма, Лукашенко абяцаў нешта зрабіць узамен. А здарылася, як здарылася, і сітуацыя толькі, канешне, напружылася, пагоршылася. Выпуск палітвязняў у Беларусі. На манер, як это было ў 2010-х годах, лібералізацыя, там, канешне, былі не тыя аб'ёмы, но это быў бы сігнал таго, што вот пэўныя перамены ў Беларусі адбываюцца. Вот тое, што ў закладніках трымаюць, мне здаецца, тысячы палітвязняў насамрэч, так? Мы пра большасць не ведаем, так? Ну, як вам падаецца, гэта маніякальнае жаданне Лукашэнкі помсціць? Ці гэта Крэмль працуе, каб зачышчаць беларускі плацдарм? Я думаю, што тут і Лукашенко ўсё ж такі прымае рашэнне. Ён можа гэтых людзей выпусціць, ён іх не выпусціць, таму што я думаю, што хутчэй за ўсё ёсць нейкія рапорты КДБ, аналізы КДБ, якія аналізуюць узровень таго, наколькі яны зламалі канкрэтнага чалавека. Калі чалавек зламаны псіхічна, калі фізічна чалавек у кепскім стане, яны добра ведаюць, хто выйдзе з турмы і будзе гаварыць, а хто выйдзе з турмы і будзе маўчаць. І тут гэта сітуацыя, я думаю, яны гэта ведаюць, аналізуюць, яны гэтых людзей, закладнікаў усіх бачаць штодзень, і адміністрацыя калоніі бачыць, у якім стане знаходзяцца палітвязні. Таму я дапускаю, што людзей, якіх зламалі, людзей, якіх псіхічна давялі да нейкіх праблемаў і таксама па здароўю, калі ўжо вельмі слаба, такіх, магчыма, ён будзе выпускаць, вот як было з гэтым выпускам палітвязняў нядаўніх. Але я не думаю, што ён выпусціць палітвязняў, якіх ён асабіста ненавідзіць. Гэта людзі, ягоныя праціўнікі палітычныя, гэта людзі, якія ў 2020 годзе перамянілі гісторыю Беларусі і адмянілі беспаваротна. Гэта быў пункт такі, які штосьці адбываецца ў жыцці чалавека і ўжо ніколі не будзе таксама, як перад гэтым момантам. Гэта такі зваротны пункт. Таму для яго ён іх вельмі ненавідзіць. Таго ж Ціханаўска, таго ж Бабарыку, таго ж Таткевіча за іхную нязломнасць, Севярынца, іншых палітвязняў. Гэта для яго людзі нязломныя, гэта людзі, якіх ён асабіста не ўспрымае. І думаю, што да,
калі б нават нейкія палітычныя рухі адбыліся і калі б нейкія магчымасці з'явіліся, то Лукашенко не выпусціць нікога да таго, як пройдуць ягоныя так званыя выбары, як пасля вось выбарчая гэта сітуацыя скончыцца, ён не дапусціць да таго, каб падчас чарговых так званых выбараў з'явіліся людзі, якія будуць гаварыць. Там павінны быць выбары крыстальна чыстыя, так як казала Ярмошына недавно ў сваім інтэрв'ю. І я быў некалі ў такой краіне каўказскай, дзе былі выбары, і там была такая атмасфера, што ўсе канкурэнты дзейнага прэзідэнта змагаліся паміж сабой за тое, хто больш лаяльны дзейнаму прэзідэнту. І гэта было вельмі такі, ну, канешне, смутна за гэтым усім назіраць, але ў Беларусі вот якраз першая такая сітуацыя, калі ну нема ўжо і не будзе нікога, хто мог бы б там нешта сказаць супраць дыктатуры. Тут будзе гэта ўсё, і таму тут не упісваецца ў гэты працэс выпуск палітвязняў, звальнення палітвязняў. Руслан, ну і такім чынам мы бачым сітуацыю, што на захадзе наўрад ці будуць вельмі моцна пераймацца пытаннем выпуску палітвязняў. Лукашенко нават калі ён тут пачне парасончыкі мяняць і зможа паслабіць залежнасць ад Масквы, то ўсё адно як бы ну фашызм у Беларусі, так, жудасная сітуацыя. Можа гэты рэжым зляцець ці не, як вы лічыце? Ну, я думаю, што гэтыя перамены хутка не наступяць. Гэта, на жаль, праблема не толькі ў Лукашэнку, праблема не толькі ў тым, што ёсць нейкі дыктатар, так як у вот этой, ну, гэта не адзін чалавек адпавядае за ўсю вось гэту жудасную сітуацыю, якая ёсць у краіне. Там ёсць цэлы апарат людзей зацікаўленых, каб дыктатар быў, ёсць спецслужбы, ёсць прыкормленыя бізнесмены, ёсць прыкормленыя палітыкі, так званыя палітыкі на ўсіх узроўняў і рэгіянальных, і цэнтральных. Яны ведаюць, што пасля ўсіх гэтых падзеяў, якія адбыліся, пасля вось гэтых катаванняў людзей у турмах, пасля вось гэтых інтэрв'ю жанчынаў, якія просяць прабачэння, якіх змушаюць да прыніжэння на тэлебачанні. Ну, не складана ўявіць, што ў новай Беларусі гэта б усё засталася б проста без ніякага адказу, юрыдычнай ацэнкі і без прыцягнення да юрыдычнай адказнасці вот гэтых людзей, якія удзельнічалі ў гэтых жудасных рэпрэсіях. Таму самазахаваўчы інстынкт ім падказвае, каб дыктатура ўсё ж такі трывала. Бо гэта калісьці казалі, што у Беларусі сотні тысяч людзей у пагонах. Гэта людзі, якія звязаныя з нейкімі службамі, з нейкімі гэтымі сілавымі структурамі. І магчыма яно так, і гэта, на жаль, смутная такая рэчаіснасць, і крыху нагадвае Паўночную Карэю, дзе проста яшчэ няма дынастыі. А розніца такая, што лепш людзі жывуць, што яшчэ людзі не ходзяць галодныя, худыя, што ў тэлебачанні трэба паказаць. Ну, у Беларусі яшчэ не так, як бы, трагічна, калі казаць пра вось гэты эканамічны стан рэчы, так? Але з пункту гледжання рэпрэсіяў, то, канешне, тут падабенствы самі напрашваюцца, тут людзей за краты кідаюць за нейкія ўпісы ў інтэрнэце, гэта проста нідзе такога няма ні ў адной еўрапейскай краіне, ну, акрамя пуцінскай Расіі, вось гэта, на жаль, гэта смутна. Я не бачу тут на сённяшні дзень таксама нейкіх рухаў, каб унутры Беларусі вялі нейкія такія прадпасылкі, каб вот былі пратэсты масавыя, каб вярнуліся нейкія забастоўкі на прадпрыемствах. Таму што ўсё ж такі ім гэта эканамічная мадэль абыходжання санкцыяў, і гэта расійская кармушка дазваляе выплачваць на час пенсіі, выплачваць заробкі. Сітуацыя, канешне, не цікавая, бо гэтыя заробкі маленькія, мы добра ведаем, колькі зарабляюць у розных сектарах у Беларусі. Але ўсё ж такі гэта рэгулярна прыходзіць, людзі гэта атрымліваюць. І калі б толькі адбылося нейкае эканамічнае заламанне, калі б эканамічны крызіс
параўнальны з тым, як было падчас упадку Савецкага Саюзу, вось тады, канешне, шансы на тое, што беларусы зноў выйдуць на вуліцу і гэтага натоўпу не затрымаць, і трэба будзе гэтыя перамены праводзіць уладам, вот тады гэтыя шансы з'явіліся б. Але на сённяшні дзень у такой сітуацыі я проста гэтага не бачу, бо людзі ўжо з інтэрнэту павыдалялі свае аккаунты, і ёсць, канешне, адважныя, якія пішуць палітвязням, ёсць, канешне, але з большасці атмасфера, жудасная атмасфера страху, я таксама размаўляю з людзьмі там, і там асабліва ніхто не хоча нават закранаць тэму палітыкі. А маё апошняе пытанне, вы сёння паднялі ўвогуле тэму так званых выбараў у Беларусі, гэтак далей. Вы шмат артыкулаў пішаце, дзе згадваецца Святлана Ціхановская. Я у маіх эфірах крытыкую канструкт палітычны вакол Святланы Ціхановскай. Ну, з майго пункту гледжання, за адсутнасць палітычных перамог, за неўменне прызнаць памылкі, ну і ўвогуле праца журналіста ў тым ліку. Крытыкаваць, можа быць, каб звярнулі ўвагу і нейкія карэктывы уносілі ў свае дзеянні. Ну, сканчваецца вот электаральны цыкл, фармальна, так? Нават вот будзе Лукашенко пераабірацца. Ціхановская, вот гэты палітычны канструкт, мяне папракаюць, кажуць, ну, створаная інстытуалізацыя. Гэта у стратэгічнай будучыні вельмі важна, все правільна робіцца. Як вы лічыце? Ну, ці павінен, калі скончыцца гэты электаральны цыкл, ну, нейкі абноўлены палітычны канструкт стварацца, можа быць, не вакол Ціхановскай, ці да моманту адкрыцця вокнаў магчымасцяў нічога такога не павінна адбывацца з дэмсіламі? Ну, я лічу так, калі казаць пра тое, пра што вы кажаце, вот пра створаныя за мяжой структуры, гэта важна, але я ўсё ж такі лічу, што гэта не мае ніякага сэнсу, калі казаць пра перамену ўнутры Беларусі. Гэта важна, але гэта важна з нейкіх пэўных прычынаў. Я ўсё ж такі быў прыхільнікам таго і з'яўляюся, што вось адзінае, што сёння мае дэмакратычныя сілы, гэта сама Святлана Ціхановская, якая без ніякіх сумневаў яна была лідарам гэтай палітычнай гонкі, яна была сімвалам Беларусі, і яна выйграла гэтыя выбары, яна іх выйграла. Калі б дыктатура не забрала гэту магчымасць беларусам, яна б гэтыя выбары выйграла. І гэта адзінае, што ёсць у Беларусі, і, канешне, на гэтым толькі вось гэта ёсць у дэмакратычнай Беларусі. Больш все, што створана за мяжой, я не ведаю ніякіх прыкладаў, вот сапраўды не ведаю, у краінах, дзе штосьці было б створана за мяжой, адбылася нейкая там турбуленцыя палітычная, гэтыя структуры з-за мяжы прыязджаюць, пераймаюць уладу цалкам і ствараюць новыя структуры. Ну, кожная рэвалюцыя, якія мы гісторыю рэвалюцыі, мы ведаем, што падчас рэвалюцыі з'яўляюцца унутры краіны сілы, унутры краіны рухы, канкурэнцыя, і ўсё з'яўляецца на новае. Ніколі не будзе так, што хтосьці прыедзе з парламентам, які быў створаны цалкам за мяжы і так далей. Іншая справа – гэта таксама час. У беларуска-дэмакратычнага руху няма часу. Ужо час гэты сканчаецца, час ідзе не на карысць беларусам. Прыклад Гуайдо і Венесуэлы. На пачатку ўсе рабілі фотаздымкі, усе сустракаліся, усе падтрымлівалі, нават парламенты прызнавалі у краінах і іншых краінаў, ЗША, Польшча, іншыя парламенты прызнавалі яго лідарам, прэзідэнтам Беларусі, Венесуэлы. Гэта ўсё было вельмі на вышшым яшчэ ўзроўні, чым у сітуацыі са Святланай Ціхановскай, бо Святлана Ціхановская сустрэлася з усімі лідарамі, але гэтага прызнання праз парламенты, праз кіраўніцтва краінаў не было. Гэта былі сімвалічныя сустрэчы, усе прызнаюць, што яна лідар дэмакратычных сілаў, яна лідар дэмакратычнай вольнай Беларусі. І чым скончылася з Гуайдо сітуацыя, што там прайшлі унутраныя турбуленцыі ў венесуэльскай апазіцыі, казаць па-простому, гэта ўсё пачало развалівацца, і ў канцы канцоў Захад вярнуўся да стасункаў з Мадура і з венесуэльскімі ўладамі, калі казаць пра гэтыя нафтаперапрацоўчыя заводы. Ну, там ёсць нафта, там крыху іншая сітуацыя.
Лукашенко не такі прываблівы, але ўсё ж такі сёння для захаду паглядзець, калі мы паглядзім на стратэгію у дачней да Украіны, якой няма стратэгіі збольшага, ёсць праграма падтрымкі, але нават няма такога, што хтосьці задэклараваў, што будзе частку свайго ВВП перадаваць Украіне. Такога нават няма. І у захаду сёння адзіная мэта затрымаць вайну. Атрымаць вайну так, каб Украіна не страціла больш тэрыторыяў, каб Пуцін яе не выйграў. І гэта, на жаль, калі казаць пра Беларусь, то складана ўявіць, што захад прыме рашэнне правесці нейкія рэвалюцыйныя дзеянні ў Беларусі, калі ўнутры краіны не будзе нічога адбывацца, калі ўнутры краіны не будзе ніякіх пратэстаў, калі не будзе забастовак. Ну гэта я проста ў гэта не веру, бо, па-першае, Еўропа ўжо падыходзіць да гэта цынічна-прагматычна, каб не было горы. Каб не было ніякага новага канфлікту на мяжы з еўразвязам, каб не было там нейкай вайны новай, якую трэба будзе ўкладвацца і мільярды кіраваць на нейкія там беларускія ўжо справы. Гэтага ніхто не хоча. Калі там нічога не адбываецца, то будуць, я думаю, заходнікі сядзець ціха, чакаць, пакуль скончыцца нейкі фармат вось гэтай агрэсіі расійскай ва Ўкраіне. Беларусь застаецца дзесьці збоку ў гэтым усім укладанцы. Таму часу няма. Я лічу, што таксама магчымасці Святланы Ціхановскай як лідара Беларусі, свабоднай Беларусь, таксама абмежаваныя у сэнсе, што як можна змяніць сітуацыю, будучы за мяжой, і фізычна яе змяніць унутры краіны. Гэта без беларусаў унутры краіны нерэальна. Гэта трэба беларусам унутры краін. Там же ёсць таксама людзі, якія хочуць гэтых перамен. Там ёсць людзі, якія не баяцца. Ёсць, канешне, атмасфера страху, але ўсё ж такі нельга сябе падманваць. Нейкая частка беларусаў махнула рукой і сказала: добра, як ёсць, так ёсць, каб вайны не было. І тут пытанне проста, ці беларускае грамадства дойдзе да таго, і будзе нейкі такі момант, каб самі захацелі зрынуць Лукашэнку, каб гэты 20-й год паўтарыўся і каб гэта паспалітае такое рушэнне беларусаў паўтарылася. Калі гэта не будзе, я не веру, што сілы дэмакратычныя, створаныя за мяжой, неяк маюць уплыў на тое, што адбываецца там унутры краіны. Могуць дапамагаць палітвязням, могуць дапамагаць людзям, якія ўцікаюць адтуль, з працаўладкаваннем, з падтрымкай фінансавай, могуць дапамагаць беларускім незалежным медыям. Бо калі страцяць беларускія незалежныя медыі, то гэта будзе аман цалкам. Тут ужо ніхто не будзе цікавіцца беларускай справай, не будзе магчымасці інфармаваць беларускае грамадства. Таму тут вот такія, я бачу, мэты і заданні для беларускай дэмакратычнай супольнасці на чале са Святланай Ціхановскай. Шаноўная публіка, вы маглі пачуць меркаванне прагматычнага паважанага аналітыка Руслана Шошына, які лічыць, што вось перадумоваў для нейкіх хуткіх пераменаў у Беларусі няма. Ну, я так падазраю, што многія з каментатараў не пагодзяцца, захоўваецца надзея ў іхных сэрцах, таму што сітуацыя, турбулентнасць можа ўзнікнуць у кожны момант, вайна і гэтак далей. Што вы думаеце? Чакаем вашых меркаванняў у каментарах. Спадар Руслан, шчыры дзякую вам за ўдзел у праграме, за тое, што знайшлі час. Дзякуй вам, дзякуй за запрашэнне. Усяго найлепшага.